Перад тым, як опусціць вас у Кітай, вы можаце адказаць на некалькі пытанняў. Што бачна ў Кітаі з космасу? Твой кожны рух. Рэальна. Што пасля пораху, компаса і паперы мае наймацнейшы ўплыў ва ўсім свеце? Тик-ток. Рэальна. Колькі тэрмінаў можа служыць кітайскі прэзідэнт? Яшчэ побачым. Рэальна. Чаму трэба быць вельмі асцярожным побач з кітайскай арміяй? Бо яны зроблены старакоты. Рэальна. Які сайт найпапулярнейшы ў Кітаі? NordVPN. Рэальна. Дзе знаходзяцца самыя дарагія кітайскія будынкі? У Сіднеі. Рэальна. Якая форма кітайскай каліграфіі найпапулярнейшая? Татушкі на целе. Правильно. Што часцей за ўсё экспартуе Кітай? Смартфоны, лекі і кепкі мага. Рэальна. Колькі крокаў мае будаўніцтва ў Кітаі? Толькі адзін будаваць. Рэальна. Што было зроблена ў 60-х, каб кантраляваць нараджальнасць у Кітаі? Штаны клёш на мужчынах. Гэта на сексі. Дзе можна пабачыць парушэнне правоў чалавека ў Кітаі? Нідзе. Паўсюль смог. Рэальна. І нарэшце практычная частка. Практычная? Так мы просто... есть? Так, вядома, мы умеем. Так, мы ж... Ну, Ламаю. вось так іх... І вось так, так? Не. І я... Не-не-не, ну куды амаль выйшла? Тумда.